Бадай, адзін з самых каштоўных падарункаў на сваё тысячагоддзе Брэст атрымаў з рук кіраўніка дзяржавы. Брэсцкая Біблія вярнулася дамоў. Арыгінал выдання, які быў надрукаваны ў 1563 годзе ў брэсцкай друкарні, у студзені бягучага года ўрачыста заняў пачэснае месца ў экспазіцыі музея гісторыі горада. Каб захаваць рарытэт, неабходныя адмысловыя умовы падтрымання належнай тэмпературы і вільгаці. Для гэтых мэтаў была створана вітрына са шклом, якое амаль не пропускае промні ультрафіялету і аздобленая клімат-кантролем. Па правілах захавання старадаўніх выданняў экспаніравацца Біблія 16 стагоддзя можа не больш за 3 месяцы ў год. Сёлета напярэдадні Дня горада выданне знаходзілася ў экспазіцыі музея. Зараз яго мяркуюць адправіць у Нацыянальную бібліятэку Беларусі, каб перавесці ў лічбавы фармат. Это, конечно, даст возможность посетителям полистать электронную версию нашей Библии, потому что Библия находится под стеклянным колпаком. Все же мы ее листаем в течение месяца, но, конечно, эти более 700 страниц посетители не могут увидеть, а в электронном варианте они, конечно, могут познакомиться вот с таким шедевром полиграфического искусства того времени и, на самом деле, замечательным, великолепным памятником эпохи Ренессанса. На думку даследчыкаў, брэсцкая Біблія ў шэрагу іншых беларускіх выданняў 16 стагоддзя ўражвае сваёй веліччу, вагою, памерамі, колькасцю старонак, багаццем ілюстрацый. Акрамя прыгожага аздаблення, работа над тэкстамі вялася буйнымі вучонымі таго часу. Пазнаёміцца са знакамітым выданнем можна таксама і ў Брэсцкай абласной бібліятэцы. Жемчужиной фонда отдела редкой книги Брестской областной библиотеки, безусловно, является фрагмент оригинала Брестской Библии 1563 года. Фрагмент наш представляет собой части книги, всего 69 листов, во владельческом переплете конца 19-го, начала 20 века. Приобретен данный фрагмент нашей библиотекой был в 2013 году. Это год 450-летия со дня выхода в свет Брестской Библии в одном из книжных салонов Минска. Таксама чытачы маюць магчымасць пазнаёміцца з факсімілі, дакладнай копіяй Бібліі 1563 года. У памяць пра знакамітую Біблію ўсіх аматараў навукі супрацоўнікі бібліятэкі запрашаюць на лекцыі. Бліжэйшая запланаваная тэма абмеркавання – Брэсцкая Біблія, еўрапейскі праект Мікалая Радзівіла Чорнага. Вераніка Якавец, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».